Чым будзе адметны сёлетні прыём у ВНУ на бюджэтнае і платнае навучанне? Якім чынам у Беларусі і Расіі хочуць распрацаваць штучны інтэлект, заснаваны на так званых традыцыйных каштоўнасцях, а таксама, што беларусы змогуць пабачыць і пачуць падчас фестывалю «Тутака» ў сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, пятніца, на гадзінніках 19. Віталь Бабін разам з вами запрашаю. З заўтрашняга дня абітурыенты, што хочуць атрымліваць адукацыю на бюджэтным і платным навучанні, могуць падаваць дакументы ў абраныя вышэйшыя навучальныя установы. Пры гэтым выпускнікоў, якія здавалі цэнтралізаванае тэставанне, на 10 000 больш, чым колькасць запланаваных месцаў. А на некаторыя, асабліва запатрабаваныя спецыяльнасці, большасць месцаў ужо занялі мэтавікі. Працягне тэму ўступнай кампаніі Ірына Дарафійчук. Для кагосьці завяршэнне ўступнай кампаніі, для іншых пачатак. Заўтра закончыцца залічэнне на мэтавае навучанне ў вышэйшыя навучальныя установы краіны і пачнецца прыём дакументаў паводле агульнага конкурсу. Сёлетняя адметнасць – дакументы можна падаць праз электронную чаргу. Всего вузы в этом году планируется принять 48,2 тысяч человек. За счет средств бюджета мы планируем принять 31,8 тысяч человек, что на 400 человек больше, чем в прошлом году. Гучыць лагічна, бо і выпускнікоў сёлета ў краіне на 1500 больш, чым летась. Але нягледзячы на павелічэнне лічбы бюджэтнікаў, агульная колькасць першакурснікаў будзе на 2300 чалавек меншая, чым у мінулым навучальным годзе. Прырост адбыўся за кошт скарачэння колькасці платных месцаў. Зменшэння тых, хто больш незалежны, хто атрымоўвае адукацыю, можа распараджацца сваім часам і сваімі магчымасцямі пры сканчэнні вузу. Гэта таксама абмежаванне той колькасці студэнтаў, якія па свайму выбару ідуць, абіраюць спецыяльнасць. Пасля заканчэння ВНУ на бясплатнай аснове выпускнікі мусяць адпрацаваць паводле размеркавання. У мэтавікаў яшчэ больш жорсткія ўмовы, немагчыма змяніць спецыяльнасць. А запатрабаваны ў эканоміцы медычны кірунак амаль без выбару, да 80% месцаў мэтавыя. Платнае навучанне дае больш свабоды, але не кожнаму па кішэні. У залежнасці ад абранай навучальнай установы год навучання можа каштаваць да 4,5 тысяч рублёў. Стоимость оплаты за обучение, она формируется с учетом тех затрат, которые осуществляются на подготовку специалистов. В этом году оплата не планируется, стоимость повышения. Магчымы і іншы варыянт атрымання вышэйшай адукацыі, аднак яго чыноўнікі намагаюцца замаўчаць. Гэта вучоба за межамі краіны. Тым больш сёлета, паводле Міністэрства адукацыі, прадметам-лідарам для цэнтралізаванага тэставання акурат аказалася англійская мова. Яе здавалі больш за 16 000 абітурыентаў. Будучыня ў еўрапейскай мове і ў еўрапейскім асяроддзі адукацыйным, а потым і жыццёвым застаецца вельмі істотнай. І гэта такая прыкмета істотная. Значыць, усе гэтыя людзі таксама арыентуюцца раней ці пазней на тое, каб жыць у Еўропе. Калі яна не настане ў краіне, то хутчэй за ўсё прыйдзецца з'ехаць. Прымаць дакументы паводле агульнага конкурсу будуць да 17 ліпеня. На сельскагаспадарчай спецыяльнасці і ў навучальныя установы сілавых структураў на 2 дні даўжэй, да 19 ліпеня. Больш часу маюць тыя, хто плануе вучыцца платна, да 1 жніўня. Залічэнне пераважна адбудзецца да 27 ліпеня. Ірына Дарафійчук, Белсат. Тэхнічны збой з карткамі Беларусьбанку, Белінвестбанку і Белаграпрамбанку, што адбыўся на гэтым тыдні, звязаны з планавым абнаўленнем сістэмы. Пра гэта паведаміў віцэ-старшыня праўлення Нацбанку Андрэй Картун. Кліенты і 3 буйных банкаў сутыкнуліся з праблемай спісання сродкаў і нават адмоўным балансам на рахунках. Праблему нібыта выправілі ўначы на 10 ліпеня. Аднак цягам дня людзі паведамлялі, што грошы ім так і не вярнулі. У Нацыянальным банку запэўнілі, сродкі не зніклі і памылка ўжо выпраўленая. Тым часам банкаўскі працэсінгавы цэнтр папярэджвае пра новыя тэхналагічныя працы, што пройдуць ноччу 12 ліпеня. Магчымыя перабоі ў працы картак, банкаматаў і сістэмы СМС-апавяшчэння.
Лукашэнкаўскі савет міністраў прапанаваў штрафаваць за прапаганду гомасексуальных адносінаў, змены полу, бяздзетнасці і педафіліі. Законапраект апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Змест амаль аналагічны расійскаму закону аб прапагандзе нетрадыцыйных адносінаў, які існуе 12 гадоў, а ў апошнія 3 зацята выкарыстоўваюцца для рэпрэсіяў супраць ЛГБТ-супольнасці. Да чаго рыхтавацца беларусам у сувязі з новым адміністратыўным артыкулам, высвятляла Юлія Цяльпук. Заканадаўцы рэжыму карэктуюць кодэкс адміністрацыйных правапарушэнняў. Сярод дробных паправак новы артыкул 19.16 КоАП аб пераследзе за інфармацыю, якая фармуе станоўчае ўспрыманне гомасексуальнасці, прапагандуе змену полу ці бяздзетнасць, прадстаўляе педафілію як дапушчальную норму. Што канкрэтна будзе лічыцца прапагандаю, крытэры не акрэсленыя. Калі глядзець на тое, што ў Беларусі ўжо адбываецца, я б думала, што найперш можа ісці паляванне на тых, хто штосьці пра гэта піша онлайн. То бок гэта соцсеткі, пасты, відэа, каментары, лайкі. Усё, што мы ўжо ведаем, толькі цяпер на плюс яшчэ некалькі тэм. Напрыклад, калі вы блогерка і феміністка, у Беларусі давядзецца ўстрымацца ад пастоў пра плюсы адсутнасці дзяцей. Калі вы фатограф, будзе немэтазгодна размяшчаць у сеціве фота асобаў ЛГБТ-супольнасці ці мадэляў, што прайшлі праз змену полу. Але што ў гэтым шэрагу робіць педафілія, за якую ў Беларусі прадугледжаная крымінальная адказнасць? Беларусь синхронизуется с Россией, и раз у России у одну линию ставить, так, у один шэраг педафілію і нежаданне мець дзяцей, дык то ж самае робіць у Беларусі. Адпаведна, расійскі закон з 2013 до 2022 года забараняў прапаганду ўсяго пералічанага толькі сярод дзяцей. ЛГБТ-актывіст Ярослаў Распутін распавёў, што за гэты час завялі не больш за 100 справаў ва ўсёй Расіі. Например, было дело против Wildberries за то, что у них не стояло 18+, на каком-то там календаре с девушками полуобнаженными, но, значит, проблема в том, что они ЛГБТ, а не в том, что они порнографию распространяют. И так продолжалось до 2022 года, и, в общем-то, этот закон был скорее спящим. Никто особо никого не трогал. В 2022 году резко все поменялось. Дайшло да забароны сусветна вядомых твораў мастацтва, як кнігі «Лета ў піянерскім гальштуку», «Партрэт Дарыяна Грэя» і некалькі раманаў Стывена Кінга, серыялу «Эйфарыя» і фільмаў «Назаві мяне сваім імём» і «Гарбатая гара». А ЛГБТ-актывістаў прыраўнялі да экстрэмістаў. Традыцыяналісты, граючы на адным поле з сілавікамі, не пакідалі іх у спакоі. Ярослаў Распутін, які жыве цяпер за мяжою, учора атрымаў штраф у памеры 400 000 расійскіх рублёў. Гэта 15 000 беларускіх. ЛГБТ-тэмы робяцца камянём спатыкнення не толькі ў дыктатурах. Можем на Трампа посмотреть, его там очень сильно волнует, кто как меняет пол в Америке и вообще во всем мире. И, казалось бы, да, у человека крупнейшая страна в мире, самая богатая, множество проблем совершенно, но единственное, с чем он реально борется, это с трансгендерными людьми. Раней прапагандысты з Менскую Масквы казалі, што ўсе нетрадыцыйныя каштоўнасці з-за акіяну. Цяпер што з еўразвязу. Калі больш лагодную копію расійскага закону прымуць у Беларусі, то пакаранне за распаўсюд такіх каштоўнасцяў будзе складаць ад 20 до 150 базавых велічыняў. А калі такая інфармацыя трапіць да няпоўнагадовых, то да 200 базавых. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларусь і Расія плануюць стварыць уласны штучны інтэлект, заснаваны, цытата, на традыцыйных каштоўнасцях. Пра гэта паведаміў дзяржаўны сакратар так званай саюзнай дзяржавы Сергей Глазьеў. Расійскі чыноўнік падкрэсліў, заходнія штучныя інтэлекты часта маніпулююць свядомасцю карыстальнікаў, таму і ўзнікла неабходнасць стварыць уласны прадукт. Ці ёсць у Беларусі і Расіі на гэта рэсурсы, таксама цікава, якія традыцыйныя каштоўнасці ў яго закладуць, а галоўнае, з якой мэтай, нам патлумачыў архітэктар у галіне лічбавай эканомікі і бяспекі Михаил Ананин. Они видят самое главное свойство искусственного интеллекта – это манипулирование вниманием и манипулирование пониманием людей. Современный искусственный интеллект типа чата GPT уже активно манипулирует и настолько серьезно входит в жизнь людей, что некоторые даже решают заводить с ним романтические отношения или использовать его как личного психотерапевта. Когда речь идет о создании, так сказать, русскоязычного или, вернее, искусственный интеллект, основанный на славянских ценностях,
это имеется в виду создание такой модели, которая способна будет манипулировать именно сознанием русскоязычных людей. И при этом эти манипуляции, как мы уже знаем, по другим проектам, сделанным в России или в Беларуси, будет нацелен на то, чтобы сохранить текущий статус-кво, то есть текущие устои власти и текущую агенду популизма, который они продвигают. Сёння другі ўгодкі смерці вядомага мастака і палітвязня Алеся Пушкіна. Ён памёр 11 ліпеня 2023 года у гарадзенскай больніцы, куды яго даставілі з турмы. Пушкін быў вядомы як адзін з найскравейшых беларускіх іканапісцаў і паслядоўнік прыхільнік незалежнасці. Ён свядома вярнуўся ў Беларусь, ведаючы, што трапіць за краты. Здаецца, ўсё проста, здаецца, ось такі свойскі чувак. А за гэтым усім стаіць вось гэтая праца духа. Вось тое, што яна не кідалася в очі, тое, што яна не была відавочнай і неяк так праграмна дэманстраванай, гэта быў вельмі цікавы момант, бо Алесь з аднаго боку быў выдатным перформерам і сваё жыццё будаваў як фантастычнай прыгажосці перформанс лезь да апошняй драматычнай, трагічнай кропкі. А з другога боку, вось гэтая перформатыўнасць, вось гэтая ягоная здольнасць адбудоўваць дызайн уласнага існавання, яна мела вельмі моцны і вельмі прыгожы такі смак шчырасці і непасрэднасці. У сённяшняй студыі «Белсат» мы пагаворым з рэжысёрам «Стужкі» апошнія словы пра Алеся Пушкіна, а сам дакументальны фільм будзе прэзентаваны спадарству о 20-й гадзіне па Менску на «Белсаце». На іншых тэмах польскія ўлады ўвялі санкцыі супраць кампаніі «Картрэ ЛЛП», зарэгістраванай у Казахстане, але звязанай з Беларуссю. Паводле падатковай адміністрацыі Польшчы фірма пастаўляла ў Еўразвяз фанеру расійскага і беларускага паходжання, афармляючы яе як казахскую прадукцыю. У справаздачы МУС Польшчы адзначаецца, што «Картрэ ЛЛП» расійская кампанія, звязаная з беларускім гігантам мэблевай і дрэваапрацоўчай галіны. Яе заснавальнікамі з'яўляюцца Наталья Слоква і гандлёвы дом мэбля КЗ, якім, у сваю чаргу, валодае холдынгавая кампанія «Пінск Дрэў». Санкцыі супраць казахскай кампаніі прадугледжваюць замарожванне яе фінансавых актываў у Польшчы, забарону на ўдзел у закупах, а звязаныя з ёй асобы могуць быць прызнаныя непажаданымі ў Польшчы. Акрамя таго, польская пракуратура распачала крымінальную справу, вядома пра затрыманне 3 асобаў і канфіскацыю фанеры. Дональд Трамп упершыню пасля вяртання на пасаду даў дазвол адправіць зброю ва ўкраіну, скарыстаўшыся прэзідэнцкімі паўнамоцтвамі ў надзвычайных пастаўках, якія актыўна выкарыстоўваў Джо Байден, папярэднік Дональда Трампа. Пра гэта паведамляе агенцтва Reuters са спасылкаю на крыніцы ў адміністрацыі Белага дому. Днямі каманда Трампа вызначыць, якое ўзбраенне будзе перададзенае з амерыканскіх запасаў у пакет дапамогі, кошт якога можа дасягнуць $300 мільёнаў, верагодна, увойдуць ракеты для «Пэтрыят» і ракеты сярэдняй дальнасці. Пастаўкі зброі ва ўкраіну пацвердзіў і Уладзімір Зеленскі. Важна, што пасля вельмі канструктыўных і вельмі пазітыўных перамоваў з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам мы атрымалі ўсе неабходныя палітычныя сігналы аб аднаўленні паставак дапамогі. Цяпер на ўзроўні камандаў мы працуем над тым, каб усё дайшло да ўкраіны своечасова. У эфіры тэлеканалу NBC Трамп заявіў, што выдаткі на пастаўкі цалкам пакрые НАТО,
акурат праз альянс ЗША і будуць адпраўляць гэтую зброю. Таксама Трамп анансаваў важную заяву датычна Расіі, якую зробіць у панядзелак 14 ліпеня, але пакуль падрабязнасцей не паведаміў. Россия будет тянуть до последнего. Они будут ждать, пока действительно не поймут, что может быть задействован новый подход в отношении России и Украины. Украина будет получать больше вооружений. Россия может получить санкционный закон, который может быть задействован в любой момент. Но Россия будет ждать, понимая, что, наверное, может быть, еще полмесяца, еще месяц. Есть запаса времени, пока Украина получит системы Patriot, необходимое вооружение. У Польшы стартаваў фестываль тутака, месца сустрэчы беларусаў Падляшша і свету, усіх прыхільнікаў беларускай культуры і сяброў вольнай Беларусі. Чым будзе адметны сёлетні фэст, апавядзе наш калега Андрэй Сульжыц. Андрэю, вітаю і, калі ласка, табе слова. Прывітанне, студыя. Мы знаходзімся ля мястэчку Грудак, што на польскім Падляшша. Менавіта тут, вось у гэтым месцы, сёння распачаўся фестываль беларускай культуры тутака. Адсюль з гэтага месца да нашай радзімы зусім блізка, каля 20 кіламетраў да мяжы. Раней гэты фестываль планаваўся як фестываль сучаснай беларускай культуры для беларусаў Падляшша, якія жывуць тут у Польшчы спрадвеку. Але пасля падзеяў 2020 года яго фармат стаў больш шырокім і фестываль тутака стаў ужо месцам прыцягнення ўсіх беларусаў. Сёння першы дзень асноўнай праграмы, як вы, напэўна, бачыце, ідзе часам дождж, не самыя спрыяльныя ўмовы, аднак трэба сказаць дзякуй арганізатарам. Ніводных запланаваных мерапрыемстваў не было перанесена, а было гэтых мерапрыемстваў вельмі шмат. Да прыкладу, некалькі лекцыяў аб маляванні. Вольга Барышнікова прачытала лекцыю пра беларускі фальклор. Гэта з аднаго боку. З іншага боку, малады сучасны рэп-выканаўца Дзяніс Мандзік правёў лекцыю пра гісторыю беларускага рэпу і пра яго сучасны стан. Таксама зусім побач з намі Марыя Грыц разам з гасцямі фестывалю гатуе беларускі традыцыйны напой. Вось. Ну, а галоўнай падзеяй вечара стане канцэрт на гэтай сцэне, якую вы зараз можете бачыць за маёю спінаю. Выступяць мною ўжо згаданы рэпер Дзяніс Мандзік, гурт Іла і Фрэндс і, нарэшце, разынка сённяшняга дня фестывалю, гурт «Дай дарогу». Заўтрашні дзень будзе таксама вельмі багаты на падзеі. Да прыкладу, о 13 гадзіне тут адбудзецца сустрэча зорак Белсату з гасцямі фестывалю. Вядоўцы і аўтары найлепшых праграмаў Белсату адкажуць на пытанні гледачоў, а таксама паграюць у віктарыну. Фестываль афіцыйна завершыцца толькі ў нядзелю 13 ліпеня, таму, калі ласка, хто мае такую магчымасць, прыязджайце сюды, тут вельмі файна. А для тых, хто не можа да нас сюды тут прыяднацца, калі ласка, далучайцеся да нашых прямых трансляцыяў, да стрымаў вечаровых канцэртаў на YouTube-канале Белсат Music. Віталь. Андрэй, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Нагадаю, што Андрэй Сульжыц быў наўпрост фестывалю тутака, які будзе таксама не толькі ў фармаце офлайн праходзіць беспасярэдня каля мяжы з Беларусі, але онлайн на YouTube-канале Белсату, так што запрашаем. Да іншых. Тым часам працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў працягваюць ліквідацыю наступстваў непагадзі, якая закранула ўсходнюю і цэнтральную часткі нашай краіны. Перабоі з электрычнасцю былі цягам сотняў амаль у 900 населеных пунктах. Падлічваюць нанесеную шкоду і лясгасы на 1800 гектарах. Цяпер трэба правесці высечкі. А тым часам сіноптыкі папярэджваюць, што ў выходныя захаваецца неспрыяльнае надвор'е, чакаюцца навальніцы са шквалістым ветрам. В вашай увазе відэа з аднаўленчымі працамі. Сейчас идет град, какая-то была хорошая погода, а сейчас посмотрите, что это?
Если вы на улице и непогода застала вас на улице, то старайтесь избегать шатких конструкций, билбордов, различных малых архитектурных форм, остановочных пунктов. Не паркуйте свои автомобили в низинах, а также вблизи деревьев. Мы в отпуске находимся, поэтому как бы не помочь нашим коммунальникам, нашим службам МЧС не получалось. В аб'ектыве ставім кропку, больш навіна ў нашым тэлеграм-канале, QR-код да яго на вашых экранах. Наперадзе гаспадарства чакае яшчэ студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Юліяй Лабановай. Прывітанне спадарства ў студыі Белсат. Мяркуем канцэпцыю ілюстрацыі для новай Беларусі. Госць эфіру Леонид Морозаў, дарадца Святланы Ціханаўскай па прававых пытаннях. А таксама паразмаўляем з Романом Шэлем, аўтарам дакументальнага фільму «Апошнія словы» пра Алеся Пушкіна. Адразу пасля паглядзім і сам фільм, не прапусціце. А пакуль запрашаю спадарства на агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Белсат онлайн вашай увазе. Навіна пра залучэнне Александра Машэнскага ў санкцыйны спіс Польшчы ўзрушыла. Маўляў, прыціснулі бізнэсоўцы, які фінансава падтрымлівае Лукашэнку. Але ці сапраўды Машэнскага можна назваць гаманцом узурпатара? Журналіст сайту Арсен Руденко разабраўся разам з экспертамі, паводле якіх крытэрыяў можна дакладна гэта вызначыць. Па дапамогу наш калега звярнуўся да бізнэсоўца Александра Кныровіча і расследавальніка Алексея Карпекі. Суразмоўцы адзначылі, што пэўнага спісу крытэрыяў не існуе. Аднак сузаснавальнік бюро медыя Алексей Карпека пералічыў падставы, паводле якіх можна вызначыць прыязнасць асобы да ўладаў. Гэта лаяльнасць рэжыму Лукашэнкі, розныя эксклюзіўныя доступы да дзяржрэсурсаў праз ільготы, экспартныя паслабленні, удзел у спецыяльных эканамічных зонах, таксама удзел у праектах, выгадных асабіста Лукашэнку. Усё ў гэткім ключы. А таксама, калі гэтыя бізнэсоўцы дапамагаюць захаваць яму ўладу фінансамі, лагістыкай, нейкім уплывам. А вось бізнэсовец і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кныровіч вылучае іншыя крытэрыі. Сярод іх падтрыманне рэпрэсіяў ды вайны. Ці можна на падставе гэтага лічыць Машэнскага гаманцом Лукашэнкі? Чытайце ў артыкуле Арсена Рудэнкі на belсat.eu. Дэфіцыт кадраў у Беларусі расце. Да такой несуцяшальнай высновы прыйшлі эксперты даследніцкага цэнтру «Бэрок», прааналізаваўшы сітуацыю на рынку працы ў першым квартале. Аднак адзначылі яны і пэўныя пазітыўныя тэндэнцыі. З тэкстам даследавання пазнаёміўся Сцяпан Кубік з belsat.eu. У якасці пазітыўных зменаў на беларускім працоўным рынку эксперты адзначылі, што колькасць занятых у эканоміцы расце другі квартал запар. Найбольш імаверным тлумачэннем росту занятасці бачыцца эфект шэрагу пастановаў ураду, які захоўваецца, звязаных з павышэннем прывабнасці працоўнай дзейнасці для пенсіянераў, а таксама прыцягненнем замежных адмыслоўцаў. Аднак радавацца рана. На думку аўтараў даследавання, умоваў, каб гэты працэс зрабіўся трывалым і істотным, пакуль няма. Беларусаў мусіць цешыць і паскораны рост сярэдняга рэальнага заробку ў першым сёлетнім квартале ў параўнанні з папярэднім. Вось толькі даследнікі з цэнтру «Бэрок» звяртаюць увагу на два моманты. Па-першае, заробкі растуць хутчэй за прадукцыйнасць працы. А па-другое, кампаніі павышаюць выплаты толькі таму, што мусяць утрымаць кадры. Падрабязней чытайце ў артыкуле Сцяпана Кубіка на belsat.eu. Сітуацыя падобная, вынік розная. На ўдар па рэжыме, які анансаваў Сергей Ціханаўскі, беларусы сабралі толькі 1000 еўра з 200 000 запланаваных, а для былой палізняволенай Наталі Дулінай сабралі больш за 6000 еўра за 9 гадзінаў. Пра нюансы публічнага фандрайзінгу журналіст інтэрнэт-старонкі Белсату Алесь Наваборскі паразмаўляў з сузаснавальнікам фонду «Байхелп» і «Байсол» Алексеем Лявончыкам.
Алексей Лявончык прывёў прыклад. На падтрыманне беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне нашыя суайчыннікі на байсол сабралі толькі ў адным галоўным зборы 175 тысяч еўраў, але за 3 гады. Іншы прыклад марафон салідарнасці «Нам не ўсё адно», які прайшоў у ліпені 2023-го. Тады для палітвязняў і іх родных удалося назбіраць 335 тысяч еўраў за 12 гадзінаў жывога эфіру і яшчэ каля 219 тысяч у наступны дзень. Гэта быў продаж нейкай ідэі, якая павінна была спадабацца. Што зрабіў спадар Ціханоўскі? Ён сказаў: «Я нанясу магутны удар па Лукашэнку. Дайце мне 200 тысяч». Гісторыя Наталі Дулінай, адукаванай і інтэлігентнай жанчыны, якую неаднаразова кідалі за краты, засудзілі на 3,5 гады калоніі, а за паўгода да сканчэння тэрміну вывезлі ў Літву, кранальная. І ў такой сітуацыі, патлумачыў Алексей Лявончык, проста хочацца дапамагчы. Падрабязней пра псіхалогію дапамогі беларусаў чытайце ў артыкуле «Пакуты доўга прадаваць немагчыма». Сёння другія ўгодкі смерці беларускага мастака і палітвязня Алеся Пушкіна. З гэтай нагоды на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu выйшла вялікае інтэрв'ю з рэжысёрам дакументальнага фільму «Апошнія словы», прысвечанага творцу Раманам Шэлем. Рэжысёр прызнаўся, што з радасцю можа пераглядаць кадры, дзе Алесь Пушкін у сваім родным пасёлку Бобр ідзе ў майстэрню, сячэ дровы ці рыхтуецца да калядаў. У яго быў вельмі мілы дом, усярэдзіне якога пахне дрэвам, на сценах вісіць цыбуля і карціны. Абсалютна вясковая ідылія. Ён вельмі любіў гэтае месца, вельмі гарманічна ўпісваўся ў яго. Гэта былі адны з найлепшых дзён у маім жыцці, адны з самых цёплых і душэўных. Хоць супакоіцца я там да канца не мог. Маглі прыйсці мянты, таму я заўсёды быў там на страху, пастаянна азіраўся. Ну, вы мяне разумееце, гэта было вельмі небяспечна, вельмі небяспечна. Сканчаецца ж фільм цытатаю Алеся Пушкіна пра тое, што рабіць і як жыць далей. Аўтар стужкі прызнаецца, што гэта было зроблена адмыслова, каб не завяршаць яе сцэную смерці. Цалкам размову можна прачытаць на нашым сайце. Дарэчы, паглядзець фільм можна было і на фестывалю «Тутака» сёння, які праходзіць пад Беластокам, а з аўтарам гэтага фільму паразмаўляем у студыі «Белсат» крышачку пазней. Пакуль жа нагадаю спадарству, што больш артыкулаў чытайце на нашым сайце, а цяпер запрашаю на студыю «Белсат», дзе абмяркуем актуальныя размовы гэтай пятніцы. Господарство, вітаем усіх у жывым эфіры студыі «Белсат». Юлія Лабанова, Віталь Бабін разам з вами. Перад пачаткам нашай першай тэмы хацеў бы запрасіць усіх вас прагаласаваць у нашым ананімным апытанні на YouTube-канале «Белсат Ньюс». Каго варта люстраваць у будучыні у нашай краіне? Усіх, хто служыў ці служыць рэжыму, толькі чыноўнікаў і сілавікоў, альбо нікога, галасуйце. Ужо больш за 50 паўсотні галасоў маем, ну а канчатковыя вынікі гэтага пытання падвядзем крыху пазней. Ну і нагадваю, што наше пытанне ананімнае, таму бяспечнае. Таксама вы можете падтрымаць нас лайкам пад трансляцыю ў YouTube. Як зрабіць гэта бяспечна, чытайце інструкцыю там жа. Нядаўна офіс Святланы Ціханоўскай прэзентаваў уласна канцэпцыю ілюстрацыі, то бок працэдуры ачышчэння беларускага дзяржаўнага апарата ад тых, хто ўдзельнічаў у рэпрэсіях. Дакумент на 58 старонках апісвае еўрапейскае разуменне інстытуту ілюстрацыі, а таксама падыход і інструменты, якія плануюць выкарыстоўваць у Беларусі. Таксама там пералічаныя пасады, для працы на якіх патрэбная люстрацыйная праверка. Як сказано ў канцэпцыі, мэта люстрацыі ў Беларусі, цытата, забяспечыць паспяховы пераход да дэмакратычнага кіравання. Аўтары аналізуюць люстрацыйны досвед Літвы, Польшчы, Латвіі і Украіны. Таксама ў дакуменце падрабязна прапісана, каго закране працэдура люстрацыі. Гэта суддзі, прадстаўнікі пенітэнцыярнай сістэмы, працаўнікі праваахоўных органаў, камандны склад узброеных сілаў, чальцы ўраду і парламенту, кіраўнікі дзяржаўных ВНУ і СМІ і, канешне ж, прэзідэнт.
Што да працэдуры люстрацыі канцэпцыя прапаноўвае мадэль самадэкларавання. Гэта значыць, той, хто займае ці прэтэндуе на пэўную пасаду, мусіць запоўніць адмысловую дэкларацыю. Яе потым правераць незалежныя люстрацыйныя органы. Тых, хто адмовіцца, адразу звольняць. А ў нашай студыі Леонид Марозаў, дарадца Светланы Ціхановскай па прававых пытаннях, юрыст-міжнароднік, з якім, уласна, мы абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас. Вітаем. Добрый вечер, Юлия Витальевна. Найперш хацелася б спытаць вось што. У 2020-м Светлана Ціхановская звярталася да сілавых структураў. Тады яна заяўляла, што люстрацыі татальнай не будзе, адкажуць толькі тыя, хто персанальна вінаватыя за рэпрэсіі. Што цяпер змянілася, бо сілавыя структуры МУС, яны там зазначаны як органы, якія мусяць падлягаць абавязкова люстрацыйнай праверцы? Спасибо, хороший вопрос. У меня, к сожалению, только год, чуть больше года я на должности, поэтому я буду отвечать, наверное, за свою работу. Но что касается слов Светланы в то время, они последовательны, потому что если открыть документ, мы говорим не о всех. Безусловно, есть голоса, которые говорят, что нужно иллюстрировать абсолютно всех, кто находится в государственном аппарате. Но, на мой взгляд, личный, это не является реалистичным, если мы хотим вернуться домой. Самое главное, о чем говорил в том числе Леонид Судоленко, правозащитник, это отчасти примирение. Я отлично понимаю, как это может звучать. Мы опять здесь за скобками уделяем или убираем людей, которые ответственны по уголовным делам. Здесь никаких «но» не может быть. Те, кто ответственны по административным делам, либо, совсем яркий, наверное, или большой пример, люди или полицейские, которые отвозят политзаключенных на машине служебной в суды. Вот их нужно иллюстрировать или нет? Это такая большая беседа. Я считаю, что нет. Я считаю, что они должны пройти курсы, с точки зрения прав человека, услышать, что новое, услышать, как они могут жить в новой стране, потому что 30 лет они не знали. Никакого преподавания прав человека даже во всех университетах нету. И поэтому одно из условий, в том числе в концепции иллюстрации, поговорить об образовании, о том, что люди должны переучиться. И, может быть, иногда извиниться перед обществом, что они делали. Это, опять говорю, не касается тех, кто совершал уголовное преступление. И мы, к слову, в концепции подразумеваем, что законы останутся те же. Они будут отвечать по тем же законам, по которым сейчас они живут в стране. Поэтому, я надеюсь, он получился хороший документ. Мы слышим разные голоса. Меня иногда удивляет, что некоторые из правозащитников говорят, что он довольно легкий, слабый. При этом, когда мы обсуждаем публично или в интервью, или с экспертами, а в группе, в которой создавали документ, это было около 30 человек. К сожалению, не публичные они, но я думаю, рано или поздно все захотят сказать, что они были участниками, я буду этому рад, и участницами. Но законы застаюцца, спадар Леонид. Ці гэта значыць, што застаюцца таксама законы аб экстрэмізме. І мы, напрыклад, у будучай Беларусі можам прызнаць дзяржаўныя медыі прапагандысцкія так званымі экстрэмісткімі медыямі, а прапагандыстаў будуць судзіць паводле крымінальных артыкулаў за распальванне варажнечы, напрыклад. Я думаю, что эти статьи, и в том числе и сейчас есть в законодательстве, что касается законов об экстремисте и терроризме, они уже сейчас нарушают закон, я имею в виду, например, международное право или европейское. Они в любой демократической нормальной стране будут отменены. К слову говоря, мы в офисе Светланы Тихановской начинаем, наверное, процесс в этом направлении, потому что многим портят жизнь эти экстремистские статьи и родственникам, в том числе тех, кого называют так называемыми террористами. Мы слышали про УПК и много другого. Что касается журналистов, я не назову журналистов, наверное, не назову их вашими коллегами. Если это будет доказано, что они нарушали закон, условно там, одиозный Григорий, да, то, безусловно, он понесет уголовную ответственность. Но опять мы говорим через суд независимый белорусский. Потому что в концепции, если открыть документ, первым шагом номер 0 является ветинг. Мы проверяем всех судей. Мы говорим, если кто-то служил честно и делает свою работу честно, то, пожалуйста, продолжайте свою работу. Ведь мы же знаем примеры и в 2020 году, и даже в 2025 эти псевдовыборы, которые происходили. Судьи нечаянно уходят в отпуска или заболевают в это время. Это не специально, и многие не хотят не иметь дела ничего с этой системой, хотя они любят эту профессию. Почему мы должны их лишать этого права? Если вы честно демократически служили, пожалуйста. Что касается журналистов, о которых мы говорим, концепция иллюстрации подразумевает собой самодекларацию. Если вы хотите дальше пойти на самозащищенные должности, то вы обязаны заполнить этот документ. А кто находился в редакции, например, монтировал, да, выпуски, я не уверен на самом деле. И для меня глубокое удивление было, например, когда Озаренок давал интервью российской одной, не буду говорить
фамилию журналистки, и почти вся редакция открыто показала свои лица о том, что они работают, не боясь, наверное, или не стесняясь, не считая это позором на студии. Это, конечно, большой вопрос. Ну, вось вы кажаце пра дэкларацыі, можна ж, напэўна, хіба недаставерныя там звесткі указаць у гэтай дэкларацыі, як праверыць. Некаторыя фільмы прапагандысцкія на дзяржаўных тэлеканалах выходзяць ананімна, без аўтараў. Да, хороший вопрос. В рамках концепции мы подразумеваем создание нового института. Это будет иллюстрационное бюро и Институт национальной памяти. К слову, новый уже президент Польши, он как раз-таки является главой такой же организации Института национальной памяти, которую мы создаем в Беларуси. Потому что мы делали свой документ на примере польского, и где люди заполняют свои декларации. И в этой же комиссии будут находиться эксперты, правозащитники, аналитики, эксперты европейские, которые проверят достоверность этой информации. Мы живем в эпоху интернета, и, к сожалению, или к радости многим, наверное, всю информацию не скрыть. Интернет все помнит, что они сотворяли. И много архивов сохранено. Мы можем сейчас, конечно, их не показывать, потому что понимаем какую-то опасность. Но архивы остались, и мы будем понимать, кто что творил. И это, опять-таки, мы призываем самодекларацию не делать самодонос на себя. Мы призываем тех, кто считает, что он никак не участвовал в репрессии в Беларуси, сказать: извините, пожалуйста, я работал в это время на эту структуру, но я хочу жить в Беларуси. Я такой же белорус или белоруска, как вы. Может быть, публично извиниться перед населением, перед людьми и сказать: я дальше продолжу работать, потому что меня вот так заставили. Мы же понимаем, что большинство учителей не по своей воле, да, пошли туда. И отлично понимаем, что всю систему, всех людей мы не можем заменить в Беларуси. При всем, наверное, желании, у меня это не желание. Я понимаю, что с этими людьми я хочу дальше, я буду дальше жить. Я надеюсь, что студия Белсат тоже переедет в Минск, и мы будем работать дальше. Если мы почитаем, что Гриша Озаренок и его компания наговорили нам много, а они уже, давайте честно говорили, наговорили нам много, это, конечно, уже уголовная статья и уголовная ответственность. А у кого-нибудь криминального артикула смогут они реабилитоваться? Такой шанс есть. Вообще концепция иллюстрации, она предусмотрена для высших должностных лиц. Если вы хотите, там, условно, президенты, парламенты, и главредом редакции, или журналистам, или газеты, то, конечно же, вы обязаны заполнить эту декларацию. Если нет, то вы можете продолжить, если, опять-таки, это незащищенная государственная должность. И мы как раз-таки описываем в документе, какие они бывают. Безусловно, люди, которые работали, не знаю, помогали или там сервисам, каким-то студиям, газетам, медиа, не знаю, что угодно. Вот приватные организации альбо особо. Они продолжат работать. И мы там же говорим об университетах, да, мы опустились на уровень деканов университетов и ректоров-проректоров, потому что понимаем, что они сейчас ровно пропагандируют или несут эту пропаганду в массу людям. Но мы же отлично понимаем, я как бывший преподаватель 5 лет работал в одном из минских вузов, отлично понимаю, что там довольно много либеральные профессуры или академики, которые занимаются тем, чем должны заниматься, да, просвещением и образованием прав человека. Другой вопрос, который нам, например, не так давно прилетел на почту, о том, будут ли подавать такие самодекларации офис Тихановской или кабинет, или другие организации. На что ответ, у нас опять-таки еще концепция, вопрос открытый. Мне кажется, что касается офиса, в котором я работаю, я думаю, никто не будет против. Мы должны быть все на равных. Спадар Леонид, яшчэ пытанне адносна назіраннем за гэтым працэсам. Ці хтосьці, нейкі орган будзе кантраляваць ввогуле працэс гэтага иллюстрования в Беларуси? В идеале иллюстрационное бюро состоит из нескольких, это будет количество людей, не знаю, опять будет определяться демократическими силами, которые придут, какое количество человек. В идеале там должны быть представители всех сфер. Журналисты, независимые эксперты, правозащитники. Я надеюсь, европейские наши партнеры, потому что мы с ними, когда обсуждаем и делимся этот опыт, ведь мы придумали этот документ не на пустом основании, мы проанализировали Эстонию, Латвию, Литву, Украину, не самый лучший опыт, Польшу, Португалию, Германию. Мы со всеми встречались с этими экспертами, в том числе с академическими. Они говорили: вот сделайте вот так или сделайте вот так. Очень яркий пример, когда... Я не яркие примеры в комментариях, которых уже были, что нужно запретить этим людям работать пожизненно на этих занимать должностях. Это звучит эмоционально, и я понимаю эту эмоцию. Но если мы берем практику Европейского Союза, в котором мы сейчас живем, да, находимся в Польше, то в Страсбурге находится Европейский суд по правам человека, который говорит, что так нельзя делать. Это непропорционально. Максимум 5, 10, 15 лет. Это максимум, все что угодно. Или нельзя в том числе сказать, что все, кто работает с Лукашенко, все должны отказаться от своих работ и уйти. Такой пример мы видели в 2014 году, когда уволили всех, кто работал с Януковичем. Эти все люди, все судьи обратились в Европейский суд по правам человека, и все выиграли. Почти все, давайте распределимся, да?
Канцэпцыя па люстрацыі для новай Беларусі дасяжная, можна прачытаць і даслаць свой зварот грамадзянаў. Абсолютно. Мы, наоборот, это ждем как раз-таки. Мы опубликовали на русском и белорусском, и скоро будет на английском языке, чтобы люди присылали свои экспертное мнение. Может, они согласны. Опять-таки, может, если мы поймем, что она слишком мягкая для многих людей, то, безусловно, мы будем прислушиваться. Сейчас, к сожалению, не так много обращений, может быть, около 5. Люди пишут, я вот здесь согласен или не согласен. Некоторые политики, которые были в Верховном Совете, написали, что я не согласен с временем. Да, мы говорим опять-таки, мы говорим про советское время, период, да, и про лукашенковский период в том числе. Они говорят, мы не согласны с этим периодом, потому что разгон был Верховного Совета тоже в это время. Это очень хороший фидбэк, мы это обсуждаем, конечно. Я надеюсь, что мы проведем большое мероприятие, которое пригласим участниц и участников из разных стран и обсудим более детально. Безусловно, мы очень ждем, будем рады. Я лично тоже. Мы дзякуем за гэтую размову. Леонид Морозаў, дарадца Святланы Ціхановскай у правовых пытаннях і юрыст-міжнароднік быў гостем студыі Белсат. Дякую. У гэты дзень 2 гады таму памёр беларускі мастак, акцыяніст і палізняволены Алесь Пушкін. Афіцыйнай прычынай смерці назвалі перытаніт. У рэанімацыю яго даставілі наўпрост з гарадзенскай турмы. Перад тым Пушкін доўгі час скардзіўся на кепскае самапачуванне, але яму не аказвалі медычнай дапамогі. Мастаку было 57 гадоў. У 2022 годзе Алеся Пушкіна засудзілі на 5 гадоў зняволення. Ён намаляваў партрэт Яўгена Жыхара, героя беларускага антысавецкага супраціву, які рэжым Лукашэнкі патрактаваў як распальванне варажнечы і здзек з дзяржаўных сімвалаў. На знак пратэсту ў судзе Пушкін парэзаў сабе жывот. Беларусь згубіла выбітнага творцу. Давайце згадаем некаторыя ягоныя працы. Самым знакамітым перформансам Алеся Пушкіна стаў падарунак прэзідэнту ў 1999 годзе. Тады мастак прывёз да прэзідэнцкай адміністрацыі ў цэнтры Менску тачку гною з падзякаю Лукашэнку за ягоны першы прэзідэнцкі тэрмін. З 1997 года Пушкін жыў у вёсцы Бобр, дзе і нарадзіўся. Там ён займаўся рэстаўрацыяй і роспісам роднай царквы. Сярод іншага напісаў фрэску «Судны дзень», дзе паказаў Лукашэнку ў атачэнні чарцей і сілавікоў з дубінкамі. Пушкіна неаднаразова затрымлівалі і судзілі за ягонае мастацтва і выказванні. Апошнюю крымінальную справу на яго завялі ў 2021 годзе, калі мастак быў ва ўкраіне. Нягледзячы на гэта, творца вярнуўся дадому, дзе яго затрымалі і асудзілі. І сёння на Белсаце прэм'ера дакументальнага фільму «Апошнія словы», прысвечанага Алесю Пушкіну. Рэжысёр стужкі Роман Шэль 2 гады дакументаваў жыццё мастака ў Беларусі і не толькі ў Беларусі. Праз імгненне мы паразмаўляем з ім у эфіра, а сам фільм паглядзіце адразу пасля студыі Белсат о 20-й гадзіне. Без незалежнасці не будзе сапраўднай Беларусі. Глядзі, Васіль Быкаў, ты падумай толькі, а? У Мінскі в 2020 году зафарбоўваюць Васіля Быкова. Алесь Пушкін, выбітны беларускі мастак і палітвязень. Як выміраючы воін, правёў рукой по полотну, і людзі, убачыўшы ў гэтым знак, паднялі і пашлі. Правда? Мы сопротивляемся этому брутальному режиму диктатуры Лукашенко артом, искусством, танцами, плакатами. И я думаю, что в этом весь мир нам рукоплещет, потому что мы ни разу не поломали ничего. На гадавіну забойства даем яму апошняе слово. Вочы гэтыя, это вельмі вялікі синоним. Погляди, я постараўся передать тут столькі вот боли гэтай, столькі этого клопоту, столькі тревоги за Беларусь. Слово про каханне, силу мастацтва, незалежнасць і нялёгкі, але светлы шлях да свабоды. В Беларусі ёсць прэцэдэнт. Хата на вуліцы Горнай 4, мястэчка Бобр, дзе 23 года кожны дзень вісіць сцяг. Прэм'ера дакументальнай стужкі «Апошнія словы». Сёння о 20-й гадзіне паводле Менску. І ўжо цяпер з намі на відэасувязі Роман Шэль, аўтар дакументальнага фільму «Апошнія словы». Вітаем вас. Вітаем вас. Вітання. Я, напэўна, дазволю сабе быць з табой на ты, не схаваю, што мы знаёмыя, і адразу падзякую за тое, што мы можам размаўляць з табой па-беларуску, хаця гэта не мова, якую ты вучыў, але вельмі шануем, што ты абраў беларускую мову для сённяшняй камунікацыі.
Па-першае, вельмі цікавіць той факт, што карэспандэнт нямецкіх тэлеканалаў рускамоўны прыязджае ў Беларусь асвятляць пратэсты 2020 года, знаёміцца з Алесем Пушкінам і вырашае здымаць пра яго фільм. Чым цябе зацікавіла ягоная асоба? Я работал в Беларуси с начала протестов с августа 2020 года в подполье, как и все иностранные корреспонденты. Работал для немецкого телевидения, и я снимал несколько мостачек в Беларуси. В том числе я снимал «Вольный хор» и многих других. Я имен сейчас их особо называть не буду. Олесь был самым бесстрашным. То есть сначала это были съемки, просто снимал то, что получалось снимать. Затем, настолько меня вдохновил, настолько удивил своей силой, что я решил снимать его прям до конца. И интуиция мне это подсказывала тоже. Калі вы з Алесем ужо рабілі здымкі у мясцовай, у ягонай вёсцы, у ягоным доме, так, у вёсцы Бобр, што першае, што вас там уразіла, што вас прывабіла вось у гэтым месцы? Тишина и спокойствие. Бобр, особенно вид Пушкина на речку, это совершенно волшебное зрелище. Умиротворяющее, особенно летом, особенно весной, забыть это невозможно. И учитывая еще и белорусские стравы, які я коштувал там у него дома, это было совершенно какое-то необычное тепло, и церква, и вся эта деревня, это совершенно чудесное место. Гэта было рызыкоўна цягам 2 гадоў прыязджаць у Беларусь і здымаць Алеся Пушкіна, за якім увесь час сачылі, але таксама гэта было хіба небяспечна для герояў, якія траплялі ў кадры, якія, як мы сёння пабачым у фільме, часткова былі заблюраныя, схаваныя, каб пазней не патрапіць на пераслед. Што было найбольш такім небяспечным падчас працы ў Беларусі і, магчыма, што сталася небяспечным для герояў, ці ўсе ўвайшлі ў фільм? Работа в Беларуси для всех журналистов была очень безопасной. Я очень многие сцены снимал на маленькую камеру или вообще на телефон. За Олесем Пушкиным следило КГБ. Недалеко от его дома постоянно стоял как один из велосипедистов. Я понимал, что меня уже отфиксовали, как Олесь Пушкин говорил. За мной следила КГБ, ко мне в квартиру пыталась ворваться полиция. Я жил на секретной локации в Минске, под Минском и так далее. Это было довольно-таки сложное время касательно безопасности. Было очень часто страшно, безусловно. Я был один. Я заезжал из московского корпункта, и это меня спасло, на самом деле. На машине с российскими номерами заезжал в Беларусь, поэтому белорусские органы меня не решались как-то даже проверять. И в этом, возможно, на самом деле был успех этого всего, потому что я раз, наверное, 40 всего за эти 2 года заезжал в Беларусь, и только таким образом удалось снять вообще эту работу. Когда ситуация для меня, на мой взгляд, накалялась, я выезжал ночью. Когда более-менее ситуация расслаблялась, на мой взгляд, или представили следующие съемки, я заезжал. Фильм не полный. Я надеюсь, что будет более полная версия фильма, потому что есть люди, которых нельзя показывать, есть голоса, которых нельзя давать из-за мер безопасности. Но я очень надеюсь, что в будущем когда-то будет еще более расширенная картина, и это будет еще более эмоциональная работа. Роман, пры гэтым у інтэрв'ю нашай старонцы вы адзначаеце, што ў Пушкіна не было страху, ён нават перапіску не чысціў, ён не баяўся ўсяго гэтага. Аднак за кадрам тое, што не трапляла ў ваш фільм, гэта была боль. Гэта быў боль, унутраны боль Алеся Пушкіна. З чым ён быў звязаны? Касательно страха, с Пушкиным реально мне было страшно находиться, потому что я снимал несколько проектов в Беларуси про белорусских мостаков и мостачек, в том числе про «Вольный хор», и я был мега осторожным. Олесь никогда не чистил переписку, он жил, как будто он жил в Париже или где-то в Берлине или в Варшаве, как будто был привидением, и ему вообще ничего не угрожало. То есть он назначал встречи, где хотел, эта работа, когда он в центре Минска делал эту акцию, он сделал это под камеры КГБ. Я там был весь замурован, надел шапку и так далее, мое лицо было не узнать. Он абсолютно спокойно подошел, это делал. Касательно боли, Пушкин был запрещенным художником, и для него это было вельми боляче. И он об этом периодически говорил.
Он говорил о том, что ему больно, ну, со слезами на глазах, что ему даже не дают открыть выставку, открыть центр сучасного мастацтва в Бобре, просто в его мастерской, в этом полусгнившем домике, в этой полусгнившей хате. Ну, там такие довольно-таки сложные условия, да. Даже это ему запрещали. Любые его движения в Беларуси, они были под запретом. И это его очень сильно коробило. Он мне часто спрашивал: Роман, скажи мне, что ты про меня думаешь? Ты видел много искусства в Европе. Что ты думаешь про мое искусство, мой арт? То есть он очень самокритичен был. И так как он был больше 2 десятилетий реально под запретом, это состояние его очень тяготило. И это была для него боль. Это было больно для него, безусловно. Он не понимал, на самом деле, он не понимал, какую роль он играет в Беларуси. Он не понимал, насколько сильное влияние его искусства оказывает, и насколько оно асэнсаванае и важное для Беларуси. А чаго, на твою думку, баяліся ўлады? Забаранялі ягоную творчасць. У 20-м годзе сфальсіфікавалі гэтую справу крымінальную за партрэт аднаго з лідараў антысавецкага руху. Пасадзілі ў турму і фактычна закатавалі там да смерці. Што такога нёс Пушкін? Чаму яго так баяліся беларускія ўлады? Я не думаю, что они на самом деле боялись. Мне кажется, просто белорусская диктатура, она вообще не терпит любой критики, особенно критики непосредственно в адрес Лукашенко. То есть Пушкин бросал вызов авторитарному правителю Беларуси напрямую. Он плевал ему в лицо. То есть, такой поступок, то, что он сделал, мне кажется, не мог быть оставлен, не могут пройти бесследно. Мы сейчас видим кадры, то есть он портрет Лукашенки засыпает кучей навоза и втыкает в него вилы, садится в самолет и летит в Минск. Но это неслыханная дерзость для режима. И я думаю, таких вещей в Беларуси просто, в принципе, прощено быть не может. То есть это личный вызов Лукашенко, который он кидал еще давно, еще с самого начала его карьеры, именно поэтому он был запрещен. Да? То есть такого просто потерпеть ваш режим просто не может. И поэтому ему мстили просто. Ему мстили за его позицию, за его мову. В тюрьме он часто попадал в ШИЗО. Я общался с людьми, которые сидели с ним вместе и охраняли его в тюрьме, его друзья. Он часто попадал в ШИЗО, и, возможно, Пушкин, я не знаю, насколько грамотно будет про это говорить, но он часто, что он умер от этого, на самом деле, я хотел сказать, из-за белорусской мовы. Но он часто попадал в ШИЗО, потому что он отмовлялся размовлять с супрацовниками там по-российску. Он говорил там по-белоруску, и за это его запирали в ШИЗО периодически. То есть его мова послужила... Я не знаю точно обстоятельств, но 100% она ухудшила его здоровье, и она его, в смысле, то, что он говорил, и наказание просто из-за его языка, из-за того, что он просто говорил по-белорусски там, в тюрьме, это укоротило его жизнь. Я думаю, это можно так сказать. Разам з тым, Роман, калі вы размаўлялі з былым палітзняволеным Владзіславам Макавецкім, той сведчыў, што сам мастак да канца не разумеў, дзе ён апынуўся, я маю на ўвазе ў турму. Хоць ён адмыслова паехаў у Беларусь, ведаючы пра гэтую крымінальную справу, вы яго пераконвалі гэтага не рабіць. Чаму ён все ж таки вярнуўся? Пушкин не мыслил себя вне Беларуси. В этом фильме вы увидите через несколько минут его цитату, что он говорил: «Але придзе весна и зацветут каменьи». Мы с ним вместе полетели в Киев на эту выставку, где он показал работу, которую не мог показать в Беларуси. Пушкин, так как он говорил, он предвосхищал, он думал, что будут протесты в Беларуси весной, что они возобновятся. И после этой своей акции он просто не мог не вернуться в Беларусь. Он не мог остаться там и сказать: ребят, вы там давайте боритесь, а я тут из Киева присижу, на вас посмотрю. Это Пушкин просто не мог сделать. Но вместе с тем он понимал, что он летит в тюрьму, безусловно. Когда мы были там, мы узнали о том, что затримали начальника, руководителя галереи в Гродно, где он только что выставлялся, и было понятно, что против него будет уголовное дело, и он, скорее всего, садит, скорее всего, затримают прямо на кордоне, прямо на границе. Но Пушкин не мог не вернуться. Вместе с тем он не ехал в тюрьму умирать.
он был готов сесть. Я думаю, что он был готов сесть на несколько лет, как и все. Он не хотел быть исключением, и он хотел быть в Беларуси. Но умирать он не хотел. Это совершенно точно. Он был христианином, верующим христианином. И друзьям, которые с ним там сидели, он говорил: передайте там на волю, что если со мной что-то случится, это был не я. Я руки на себя никогда не наложу, потому что я верующий христианин, я этого сделать не могу. Вот. І, може бути, на закінчення коротко, на твою думку, що Олесь Пушкін покинув нащадкам? Я думаю, что осмысление его творчества это будет в будущем. Это вам, белорусам, решать, какие сенсы, смыслы он вам передал. На мой взгляд, Пушкин оставил в Беларуси свое наследие. Одна из главных его работ — это «З минулого». Его работа, написанная кровью. Это работа о том, что кровь, как таковая, цитата Пушкина, должна быть в прошлом. Я думаю, он оставил Беларуси и мастатству европейскому, мировому свои работы, свободолюбивые работы, свободолюбивые перформансы, совершенно необычайные, те перформансы, которые привели его в тюрьму, а затем и в могилу. И для белорусов, я думаю, что это очень важные сенсы. То, что, допустим, скрыто в этой картине, примерный смысл таков. Он говорил, что белорусы могут перемагчи этот режим культурой, традициями, мовой. То есть если белорусы, они переживут эту диктатуру, переживут этот режим, если они останутся белорусами, независимыми белорусами, будут размовлять по-белорусски, будут растить детей и сажать деревья, и этот режим канет в лету сам по себе, если белорусы останутся белорусами. Да? Вот в этом для него был смысл всего, и в том числе про это эта работа. Мы дзякуем за гэтую размову. Роман Шэль, аўтар дакументальнага фільму «Апошнія словы», якія можна паглядзець сёння на Белсаце адразу пасля студыі. Дзякуй вялікі. І на гэтым у нас усё. У студыі Белсат будзем удзячныя за ўпадабанні, каментары пад нашай трансляцыяй на YouTube. Там жа вы знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. А цяпер прапануем гаспадарству агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетах Белсат онлайн вашай увазе. Пра беларускую мову і дзе хто быў у 2020-м. Сергей Тихановскі востра адказаў на крытыку Зянона Пазняка, якая прагучала ў нашым нядаўным інтэрв'ю са спадаром Пазняком на студыі Белсат. Фрагментом выступа Тихановского делится наш YouTube-канал Белсат Shorts. Давайте послушаем. Зенон сказал, что месяц-полтора и Тихановский сдуется, да? Посмотрите, какие я буду генерить события через 2 месяца. И Зенона обязательно позовите в студию и скажите: ну как вы так кидаете прогнозы? Вы же ему кричали, он лидер, только с белорусской мовой надо разобраться, еще с чем-то. Я почему обращался на русском языке? Да потому что там 98% по-русски говорит. И к ним нужно обращаться на том языке, который они понимают. Понимаете? Это я сделал? Нет, это Лукашенко сделал. Это Позняк не доработал. Я же ему еще тогда в 2020 году говорил: ну так приезжайте сюда вместе с нами любить эту родину. Помните там мои слова? Он же не приехал. А можно было приехать как раз на подъеме. Лидеры нужны были, всех посадили. А Зенона не было. Зенон в Америке, по-моему, был, да? Может, донаты там какие-то, гранты пилил, я же не знаю. Пока мы тут овес ели. Тым часам Лукашенко не можа давяраць нават сваім сынам. А беларускі сілавы блок больш як напалову прарасійскі, лічыць публіцыстка Аксана Колб. Пра гэта, а таксама пра палітвязняў, санкцыі і немагчымасць вяртання ў 2019 у новым эпізодзе праграмы «Карані праблемаў». Спасылку можна знайсці на нашым тэлеграм-канале, а анонс пабачым проста зараз. У сённяшніх умовах наўрад ці, ў прынцыпе, камусьці Лукашенко можа давяраць нават уласным дзецям. Можа толькі умку. 250 на 50, а можа нават і больш сілавы блок, ён прарасійскі. Ён зараз у чарговы раз у такой пасцы, калі любы крок можа значыць не проста страту ўлады, а страту жыцця.
зварота да часу там 2006 ці 2011 ці там 2019 года не будзе ўжо ніколі. Спыненне рэпрэсій раўно страта ўлады. І гэта як бы відавочна. А ўлада гэта адзінае, што трэба Лукашэнку. І толькі санкцыі і даюць магчымасць хаця бы вось тыя кубкі людзей, якіх выпускаюць, да, чакаць на свабодзе. У Сан-Франциску расквітнела велічная двухметровая кветка аморфофалус тытанічны. І гэта вялікая падзея і турыстычная атракцыя. З дзвюх прычынаў. Па-першае, расліна цвіце раз на дзесяцігоддзе. Ну, а по-другое, у яе дуже спецыфічны гнілы пах. Як выглядае кветка, паказалі нашы калегі з інстаграму Белсату. Зірніце і вы. Подведем вынікі нашага пытання на YouTube-канале Белсат Ньюс. Каго варта люстраваць у Новай Беларусі? Усіх, хто служыў альбо служыць рэжыму, 61%. Толькі чыноўнікаў і сілавікоў 30%, так лічаць, ну і нікога 9%. Ну і спадарства, анансую і заахвочваю паглядзець фільм Рамана Шэля «Апошнія словы» пра Алеся Пушкіна. Сёння мы без яго 2 гады. Таксама іншую стужку пра вольны хор можна паглядзець на фестывалі «Тутака» ужо заўтра. Белсат з'яўляецца інфармацыйным партнёрам гэтага фестывалю. А на гэтым дзякуем спадарству за ўвагу, каментары і падабанне. З вами працавалі моя калега Юлія Лабанова і Віталь Бабін. Добрых выходных і да хуткай сустрэчы на Белсаце.